Калі ў мінулым годзе спортсмены рэгіёна радавалі трэнераў і балельшчыкаў нечаста, то сёлета ўсё змянілася. Сегодня 17 человек за вот этот вот период на международных соревнованиях прославили Брещину. У нас есть неплохой задел и молодые перспективные спортсмены. Сделав ставку на молодежь, наверное, все-таки движемся в правильном направлении. Поскольку без притока новых молодых перспективных спортсменов не будет олимпийских чемпионов. Ужо вядома, што ў складзе будучай алімпіяды прадстаўнікі Брэшчыны таксама будуць, а пакуль абласны цэнтр рыхтуецца прыняць на пачатку ліпеня 10-е балтыйскія юнацкія гульні. Такое права горад атрымаў дзякуючы наяўнасці шэрагу спартыўных аб'ектаў, якія адпавядаюць міжнародным стандартам. Балтыйскія гульні праходзяць у 8 відах, у іх ліку стральба з лука, футбол, валейбол, веславанне. У барацьбу на прэстыжным спаборніцтве уступяць спартсмены з Германіі, Швецыі, Расіі, Польшчы, Літвы, Латвіі, Норвегіі і вядома ж Беларусі. На сегодня информация у нас есть, что заявилось порядка 800 спортсменов, то есть мы ожидаем большое количество гостей, но объекты готовы. Загрузку спартыўных аб'ектаў рэгіёна прааналізавалі на абласной калегіі управлення спорту і турызму. По некоторым данным, мы вроде бы как даже в лидерах в республике. Загруженность наших объектов на сегодняшний день составляет около 90%. По Бресту, если взять, это 100%. По Барановичам, если взять, это 110 даже процентов. Ниже, чем 80% у нас ни один объект не занят. Самая высокая загрузка спартыўнай базы ў Брэсце і Барановичах яна дасягае 110%. У бліжэйшай перспектыве ў вобласці з'явяцца і новыя спартыўныя аб'екты. У межах падрыхтоўкі да тысячагоддзя Брэста ў абласным цэнтры пабудуюць футбольны манеж, а ўжо сёлета будаўніцтва новага стадыёна плануюць завяршыць у Івацевічах.